Ці можуть російські дрони над Білоруссю бути часткою плану Росії глибей утягнути Білорусь у війну? Про гэта ми пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевіч. І наші госці Ян Аўсеюшкін, эксперт міжнароднай ініцыятывы «Айсанс», і Вадзім Кабанчук, прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінету і былы намеснік камандзіра палку Каліноўскага. Спадар Кабанчук, пытанне адразу да вас. Латвійскія ўлады заявілі, што ў суботу на тэрыторыі Латвіі ўпаў расейскі дрон, які праляцеў, верагодна, праз Беларусь. Увогуле, ці можна лічыць, што такі дрон мог заляцець туды выпадкова, збіўшыся з курсу? Наколькі мне вядома, з палётных заданняў, якія закладаюцца ў такія дроны, ён не можа адхіліцца сам па сабе, і яго умоўна не можа заскуфіць супрацьпаветраная абарона, дакладней сістэмы радыёэлектроннай барацьбы Украіны. Калі ідзе атака па аб'ектах, якія прыкрыты РЭБам і сістэмамі ППО, то там адхілення ад маршрутаў можа складаць дзясяткі ці сотні метраў. Ну, там максімум можа быць кіламетр два. Але на такую адлегласць, каб дрон пролетаў сотні кіламетраў і заліцеў на тэрыторыю Латвіі, я думаю, там загадзя быў пракладзены ўже маршрут в палётным заданні, і таму менавіта ён па этому маршруту і паліцеў. Спараўсеюшкін, да вас пытанне, ці бачыце вы хоць нейкую імавернасць, што вось гэты інцидент і з падзеннем дрона на тэрыторыі Латвіі гэта была выпадковасць? Ну, скажем так, для того, каб дакладна адказаць на гэтае пытанне, трэба быць спецыялістам з РЭБу і з таго, як ствараюцца, як зараз складзеныя апошнія мадэлі расійскіх дронаў, трэба зноўку ўжо глядзець на тое, што, ну, згодна з данымі беларускага гавюна, тыя партыі дронаў, якія заліталі ў Беларусь цягам жніўня, частка з іх была збітая, частка ляцела далей на тэрыторыю Беларусі, частка разварочвалася і ляцела назад на тэрыторыю Украіны. Таму тут трэба быць вельмі абачлівым і нельга дакладна сцвярджаць, што гэта з'яўляецца толькі працай РЭБу, ці гэта з'яўляецца толькі працай расейцаў, якія намагаюцца зарабіць правакацыю такім чынам. Дзякуй, мы працягнем гэтую гутарку неўзабаве, але спярша паглядзім кароткі сюжэт маёй калегі Глафіры Жук. Расійскія беспілотнікі сталі часта залятаць на тэрыторыю Беларусі з ліпеня 24-го году. Першы раз беларуская авіяцыя збіла шахеды 29 жніўня, паведамляў тэлеграм-канал «Беларускі гаюн». Воздушное пространство может, и как мы видим, используется Россией раньше для запуска ракет с земли или с воздуха, сейчас для пролёта шахедов в том числе. У ночь на 5 верасня збілі дроны над Гомлем. Гэты факт пацвердзіла Міністэрства абароны Беларусі. Аднак не паведаміла, якой краіне яны належалі. Папярэдніх падзенняў беспілотнікаў 16 ліпеня і 29 жніўня ўлады Беларусі ніяк не каментавалі. У ноч з 6 на 7 верасня, паводле беларускага гаюна, у паветраную прастору Беларусі заляцела сама меней 7 расейскіх дронаў камікадзе. Таксама беспілотнік заўважылі ў заходняй частцы Менскай вобласці. Тады ж у Рэжыцкім краі Латвіі ўпаў дрон, які, як мяркуецца, мог прыляцець з тэрыторыі Беларусі. За час паўнамаштабнай вайны ва Украіне аскепкі расійскіх ракет і дронаў больш як 20 разоў знаходзілі на тэрыторыі суседніх краін. Сярод іх Румынія, Польша, Малдова, Балгарія, Харватія і Беларусь. І вяртаемся да нашай гутаркі. У ноч на 5 верасня вайскова-паветраныя сілы Беларусі збілі над Гомлем два расійскія дроны. Ну, мы гаворым, што гэта расійскія дроны па ўсіх прызнаках гэта былі менавіта расейскія дроны. Міністэрства абароны Беларусі пацвердзіла факт збіцця дронаў, але не назвала, якая гэта краіна, якой краіне яны належалі. Спадар Кабанчук, як бы вы ўвогуле ацанілі гэты інцыдэнт са збіццём дронаў? Вайна сваім подыхам закранае Беларусь. То, што Лукашэнка абцанул у 22-м годзе ў авантюру Беларусь, і фактычна гэта беларуска-украінскі кардон, гэта ёсць лінія фронта. Да, яна зараз
не зовсім гарячий, як було в 22-му році, але тим не менш українці ставляться як до лінії фронту. І ми бачимо, що вже просто такі інциденти, жихари Гомеля, вони відчули, що війна не десь там телевізори, а війна може бути і над їхніми головами. Спадар Авсеюшкін, коли нібито залітали у білоруську повітряну простору дрони України, гэта быў палітычны скандал. Украіна абвяргала такі факт, а Александр Лукашэнка рабіў палітычныя заявы. Калі збілі гэтыя два дроны над Гомлем, яны ўпалі над адным з найбуйнейшых гарадоў Беларусі, не гаворыцца, якой краіне гэта належыць. Вось як бы вы ацанілі зноку ж гэтую сітуацыю са збіццём дронаў? Ну, скажем так, гэта тыповая мадэль паводзінаў для любых аўтакратый і дыктатур, таму што там, дзе яны кантралююць сітуацыю, там, дзе яны загадзя ўпэўнены, загадзя ведаюць, што гэта была менавіта арганізаваная імі жа правакацыя, як, напрыклад, было з нібыта украінскімі беспілотнікамі перад пачаткам і на самым пачатку паўнавартаснага ўтаргнення, і тады аб гэтым адразу выходзілі і сюжэты прапагандыйскіх СМІ, выходзілі заявы, каментары і так далей, то цяпер, калі сітуацыя некантраляваная, калі яны вымушаны рэагаваць, то яны ўжо ідуць у зусім іншай мадэлі паводзі, што іх задача максімальна нейтралізаваць, неяк тушыць, каб не было нейкай занадта моцнай рэакцыі з боку насельніцтва і так далі, таму што гэтыя паводзіны, таму што гэта тое, што адбываецца, гэта наглядная дэманстрацыя, што сітуацыю, што ініцыятыва зараз не на іх баку, што яны вымушаны рэагаваць. Расійскія беспілотнікі сталі залятаць часта ў паветраную прастору Беларусі з ліпеня. І я хацеў бы спытацца ў вас, Спадар Кабанчук, паводле вашай інфармацыі, расійскі бок неяк папярэджвае беларускую супрацьпаветраную абарону, беларускія войскі пра гэтыя залёты? У мяне ёсць дзве версіі. Першая, што гэта цалкам скаардынаваныя дзеянні, якія вводзяць фактычна ў стратэгічны зман Украіну і Захад, каб паказаць, што паміж двума дыктатарамі ёсць нейкія непоразумені і дискоординація. І, в принципі, таким чином вони можуть камуфлювати свої наміри. Друга версія, що це не узгоднено абсолютно з білоруським боком, і ці прольоти дронів приводять до того, що уздимається бойова авіація, працює суперповітряна оборона Білорусі. І таким чином Путін просто показує, хто у регіоні господар, ну, принаймні, на білоруській повітряній просторі. Спадар Авсеюшкін, а яка з цих двох версій вам подається більш переконавчою, що це неяка узгоднена провокація і це пускають пилу в очі і хочуть показати, що є розходження, а насамреч розходження нема? Чи це все ж таки насамреч білоруські і політичне керівництво, і військове керівництво не ведало про це, не було попереджене про те, що залятять ці дрони? Ну, скажем так, тут знову треба опиратися на то, яку версію з'явлення цих дронів ми беремо за основу, тому що покуль нема 100-відсоткових пруфов, що гэта была праца РЭП, ці што гэта наадварот былі закладзеныя загадзя палётныя заданні, таму тут я быў бы вельмі асцярожным. З таго, што можна бачыць, з таго, што на гэтыя залёты дронаў рэагуюць, ну, рэагуе не толькі беларуская супрацьпаветраная абарона, але і расійская, дакладна пэўны ўзровень каардынацыі ёсць паміж, ну, як мінімум, на ўзроўні абаронных ведамств. Ці ёсць каардынацыя на палітычным баку, ці ёсць каардынацыя на ўзроўні, што Беларусь, ну, беларускія ўлады загадзя папярэджваюць, што вось паліцяць дроны, частка з іх можа трапіць у Беларусь, гэта незразумела. Хутчэй за ўсё, што пакуль што гэта адбываецца проста ў фармаце рэагавання тут і зараз. Што вось ёсць дроны, частка з іх залятае, трэба рэагаваць, здымаць рэакцыю і так далі. Спадар Кабанчук, а наколькі імаверна, што вось гэтыя залёты дронаў ёсць часткай
свядомага плану Расіі глыбей уцягнуць Беларусь у вайну ажно да ўдзелу сухапутных войскаў? Сухапутных войскаў маецца на ўвазе беларускіх, беларускіх. Ну, справа тым, што я лічу, што гэты сцэнарый вельмі малаверагодны, таму што Лукашэнка ён вельмі выдатна разумее, якія наступствы чакаюць у выпадку рэалізацыі такога сцэнарыя. Па-першае, беларуская сухапутная кампанента, она адносна невялікая в параўнанні з ЗСУ. І на сённяшні час нема групіроўкі, якая уяўляла бы сур'ёзную небяспеку для Украіны. Ось, стварыць некія дробныя правакацыі на межы, ну, в прынцыпе, што гэта дае, якую задачу яны хочуць вырашыць. То, што Пуцін втягівае Лукашэнку ў вайну, ну, я думаю, у него былі іншыя механізмы, калі б у него была такая мэта, ён бы дасягал іх іншымі механізмамі. Спадар Асешкін, а вы ці лічыце імаверным, што гэта можа быць часткай нейкай вялікай гульні Расіі, часткай вялікай правакацыі і спробы глыбей уцягнуць Беларусь у гэтую вайну? На дадзены момант я ў гэтую версію не веру, бо няма прыкметаў, што расійская ўлада, Крэмль нейкім чынам цісне на рэжым Лукашэнкі для ўцягнення ў вайну. Беларусь, яны значна больш зацікаўлены ў тым, каб Беларусь заставалася бяспечнай зонай, такой бяспечнай тылавой базай, бяспечным зборачным цэхам. І гэта надае ім значна больш карысці, чым больш актыўны і непасрэдны ўдзел беларускіх войскаў у гэтай вайне. Таму што, як правіла, ну, я цалкам згодзен са спадаром Каменчуком, што беларускія сухапутныя войскі, іх насамрэч няшмат. У параўнанні з тым маштабам баявых дзеянняў, якія адбываюцца ва Ўкраіне, таму профіту ад іх удзелу будзе няшмат, а рызыкаў будзе нашмат больш. Тады калі вярнуцца да пачатку нашай размовы, да вось гэтага інцыдэнта з залётам у паветраную прастору Латвіі, беспілотніка, расійскага беспілотніка, які паводле латвійскіх уладаў хутчэй за ўсё прыляцеў менавіта праз паветраную прастору Беларусі. Што гэта тады магло быць, калі гэта, ну, мы не верым версію, што гэта спроба цягнуць Беларусь у нейкі канфлікт. Як гэта магло адбыцца? Ці ёсць у вас нейкія версіі, спадар Кабанчук? Ну, тут з Латвіяй, знову-такі, я ўжо дві версіі на пачатку размовы казаў, ці гэта цалкам расійская ініцыятыва, це это нешта узгоднена разам з рэжымам Лукашэнкі. Ну, ёсць яшчэ больш, скажам, неверагодная версія. Па адной з інфармацыі, украінскія сістэмы радыёэлектроннай барацьбы могуць перапрашываць палётныя заданні. Але я дакладна пацвердзіць гэта не магу, калі браць за аснову такую версію, ну, можа быць і такое. Але вы лічыце, што ўкраінцы маглі б перапрашыць пралётнае заданне, каб гэты беспілотнік рухаўся ў кірунку Латвіі? Не, не з гэтай мэтай, каб адхіліць ад сваіх аб'ектаў. Спадар Асешкін, а ваша меркаванне, вось вы таксама, ну, не верыце асабліва ў тое, што такім чынам Расія спрабуе ўцягнуць Беларусь нейкі глыбей у вайну з Украінай і стварыць нейкі канфлікт. Тады ў чым? Чым можна патлумачыць вось гэты інцыдэнт? Ну, скажам так, калі першыя такія інцыдэнты пачалі здарацца, частка украінскіх экспертаў выказала думку, што гэта ўсё ж кі магла быць праца украінскага рэп-пакрова, якая можа, скажам так, падмяняць каардынаты, па якім дрон арыентуецца ў прасторы. І калі дрон, скажем так, змяняе сваю арыентацыю прасторы, калі ў яго збітая сетка каардынатаў, то ён можа паспрабаваць пераарыентавацца. Або, напрыклад, што яму падмяняюцца каардынаты, або ўвогуле глушыцца любая сувязь, ён трапляе на тэрыторыю Беларусі, там, дзе зноўку
ловят сигнал, те ориентуются по вышках сотовой связи, те по спутниковой связи, те еще неким иным чином. Знову знаходит свое положение у просторы и спробует вернуться назад. Теоретично это максимально. Те дроны, которые летят далее, может, это той выпадок там, где эта система, скажем так, перепривязки до мясовости, где она не працует. И тому он летит, ну, бог ведает куда. Такое так само максимально. Коли откинуть версии про то, что таким чином Россия хочет утягнуть Беларусь глубее в войну, все равно остается питание, ці мае на теперешний час Александр Лукашенко хоть некую ступень автономии, незалежности, и ці есть некие конфликты помеж им и Путиным. Вот вы, господар Кабанчук, сказали на початку нашей размовы, что Лукашенко цудовно разумее, что утягивать, например, белорусские сухопутные войски в войну, это было бы для его самогубством. Ці бачите вы некие признаки, что помеж им и Путиным есть некие спречки и конфликты? Ну, всем известно, что Путин и Лукашенко такие заклятые сябры, тримают так, ножи за спиной один у одного. И у них не склалось еще с самого початку прихода до влады Путина, который, в принципе, поломал планы Лукашенко на российский трон. И я не думаю, что Лукашенко совсем не имеет возможности керовать и вооруженными силами, и другими силовыми структурами в Беларуси. Они сейчас просто разыгрывают два месседжа. Один Лукашенко дает в бок Кремля, что я там, Володя, я с тобой, и тут разом воюем супрос НАТО и супрос хохлов. А другий месседж Лукашенко показывает Заходу и Украине, что есть возможность мириться, есть возможность не, хотя бы там, не эскалировать далее ситуацию и по-собровску жить. Это, до речи, вельми властиво Лукашенко, вот это контроверсийные деяния, выказывания, когда он может, например, в одном сказе сам себе обрывать и сказать информацию совсем наоборот. Вот. Тому я думаю, что Лукашенко, он будет и далее занимать такую позицию, которую он сейчас привык занимать, это вот сидеть на растяжке между двумя табуретками. Петр Васильевич, то же самое питание до вас. Как вы оцениваете теперешние отношения и ці бачите вы некие конфликты принциповые помеж Лукашенко и Путиным? Принциповых конфликтов на данный момент я не бачу, потому что режим Лукашенко рухается у тим коридоры махшимости, которые заклал для Украины. Знову мы не бачили и не бачим дагэтуль прикметов того, что Кремль усерьез тиснул на режим Лукашенко для полновартостного удела в этой войне. Да, и он выступает таким союзником, да, он выступает попутчиком, да, удел белорусской промысловости и предоставление своей территории для войсковой агрессии, это все было, есть, это, ну, надейно записано в истории. Але на данный момент режим Лукашенко докладно не зацикавлен у любой внешнеполитической эскалации с его делом, потому что напереди выборы ему такие риски, особливо с уделом белорусских войсковых, коли магчымыя загинулые, ему это на данный момент не потребно. И того, что на его тиснуть, ну, скажем так, такого мы не бачили. Мы бачили некие дробные информационные провокации, дробные информационные такие понадкусывания. Когда отбылась Курская операция с уделом ВСУ, то подчас российских телеграм-каналов распаусюджился месседж, что это отбылось про Лукашенко, про тое, что он несколько тыдняў до этого дал загадку, каб отвести белорусские войски от мяжи. И на это была вельми бурная реакция уже с боку белорусского режима, когда начали выходить спочатку пропагандисты, после он сам, и началась вот эта тиранина белорусских войск уздовж мяжи, демонструючи, что не-не-не, мы тут разом с нашим российским союзником.
І апошняе пытанне да вас, Падар Каванчук. Вось калі адбыліся залёты расійскіх дронаў на тэрыторыю Беларусі, калі улады, калі Лукашэнка асабіста заявлялі пра тое, што заляцелі нейкія ўкраінскія дроны, нібыта былі збітыя, хоць гэта не было пацверджана. Тады ж жыхарам Гомельскай обласці далі інструкцыі, як сябе паводзіць у выпадку, калі яны сутыкнуцца з нейкім дронам. Але вось на гэтыя выходныя ўжо дрон бачылі на паўночным захадзе Беларусі. І магчыма, гэта тое самае, што потым апынулася на тэрыторыі Латвіі. Вось якія б вы далі парады цывільным жыхарам, якія нечакана пабачаць, ідучы там па вуліцы, дрон? Першое, достается мобильный телефон, фиксируется на камеру его пролет, или там максимальное сбитие. И когда вы ведаете, как технично, безопасно для вас отправить это видео, например, на Гаюн, или на другие ресурсы, то отправляете. Когда не володаете такой информационной безопасностью, ну, тогда лучше его куда-нибудь там заархивируете и почистите свой телефон. Ну, калі больш сур'ёзна казаць, то, ну, пакуль што ў нас няма падстаў казаць, што гэтыя дроны там гіпатэтычна могуць, ну, надта моцна пагражаць жыхарам Беларусі, таму што пакуль гэта адзінкавыя выпадкі, ну, тут вельмі малая верагоднасць, што можа прывесці да трагедыі. Але там не менш дрон з баявой часцю, калі там мы кажам пра расійскія шахеды, там, наколькі я ведаю, баявая частка можа быць 40 кілаграм в трацілавым эквіваленце. Это дастаткова вялікая выбуховая такая выбуховы эквівалент, які можа, в прынцыпе, разваліць палову пяціпавярховага будынку. Таму это досыць небяспечная, безумоўна, рэч, і калі ёсць магчымасць, ўсё ж такі пры такіх інцыдэнтах трэба утрымліваюцца правіл там или трох сцен, ці спусціцца в нейкае укрыццё, ці падвал, у каго якія магчымасці. Спадар Асешкіны, апошняе пытанне да вас. Вось спадар Каванчук уже сказаў, што ён не чакае, пакуль гэта адзінкавыя выпадкі. Вы бачыце імавернасць, што гэта будзе пачашчацца, і як вы ўвогуле як бы ацэньваеце імавернасць, што гэта нейкая спланаваная кампанія і гэтых дронаў будзе больш? Ну, наконт спланаванай кампаніі мы ўжо выказваліся, што пакуль, ну, што зараз няма падставу сцвярджаць, што гэта мэтанакіраваная палітыка таго чи іншага боку. Хутчэй за ўсё, з ростам інтэнсіўнасці абстрэлу Ўкраіны, верагоднасць таго, што штосьці можа заляцець на тэрыторыю Беларусі, канешне, яно будзе павялічвацца. Таму што зараз пакуль гэта выглядае, што гэта такія прыстрэлачныя крокі. І з цягам часу, калі пачнецца ацяпляльны сезон, калі Крэмль будзе намагацца выбіваць украінскую генерацыю электрычнасці, выбіваць цеплостанцыі, то тут значна нарастае рызыка ўжо і для Беларусі. Дзякую вялікі за гэтую гутарку. Я нагадаю, што нашымі гасцямі былі Ян Аўсеюшкін, эксперт міжнароднай ініцыятывы iSANS, і Вадзім Кабанчук, прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінету, былы намеснік камандзіра палку Каліноўскага. З вамі быў Аляксей Знаткевіч. Вы глядзелі праграму «Пік свабоды». Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, падзяліцеся гэтым відэа, паставце пад ім лайк, гэтак яго змогуць пабачыць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.